У Гомелі прайшла прэзентацыя беларускага мастацкага фільма «Крышталь». Драматычная камедыя ўжо стала хітом шэрагу міжнародных кінафестываляў і атрымала станоўчыя водгукі ў замежнай прэсе. У Гомелі прэзентацыя нашумелай кінастужкі праходзіла з удзелам рэжысёра Дар'і Жук. Усе жадаючыя змаглі з ёй асабіста пагутарыць, узяць аўтограф і зрабіць фота на памяць. Дзеянні карціны разгортваюцца ў 90-е гады ў Беларусі. Рэжысёр падзялілася, асаблівых складанасцяў пры аднаўленні антуражу мінулай эпохі не ўзнікала. Здымкі праходзілі ў Мінску і ў Барысаве. Па сюжэце дзёрзкая і свабодалюбная дзяўчына-дыджэй марыць з'ехаць у Амерыку, але робіць памылку ў заяве на візу. Яна вымушаная правесці тыдзень у правінцыйным беларускім гарадку, каб не пазбавіцца шансу на выкананне сваёй амерыканскай мары. Сусветная прэм'ера фільма адбылася на міжнародным кінафестывалі ў Карловых Варах. Таксама «Крышталь» атрымаў гран-пры міжнародных кінафестываляў у Адэсе і Алматы. Фільм працягвае падарожнічаць па свеце. Зараз ён запрошаны на больш як 20 кінафестываляў розных краін. Адзначым, «Крышталь» стаў першай карцінай за апошнія 20 гадоў, якую Беларусь вылучае на атрыманне прэміі «Оскар». Мне, на самом деле, было б, наверное, радостней, если б зрители пришли без этого, без этой нагрузки, да, то есть как просто посмотреть, пришли посмотреть фильм, а не фильм, который вот выдвигается на «Оскар», скажем так. Потому что мне кажется, что он удивляет и радует искренне. То есть мне просто хочется более открытых зрителей, да, без каких-то установок. Сенсацыйны беларускі фільм «Крышталь» будзе дэманстравацца ў гомельскіх кінатэатрах «Мір» і «Мініон», а таксама ва ўсіх кінатэатрах вобласці.